Joś, cudowne miejsce, tut i światła mnoga, i ciopłinka. Привітанне ўсім! О, салют, Янка! Пазыч мне, калі ласка, сваю лейку. Скажы, навошта? Тады пазычу. А хіба ты не ведаеш, што адной дапытлівай Варвары на базары нос адырвалі? Будзеш смяяцца, не атрымаеш лейку. Ну, добра, добра. Лейка мне для эксперыменту патрэбна. Ой, а я могу в твоем эксперименте удельничать. Удельничай, коли ласка, будешь моим ассистентом. Здорово! И что мне робить треба? Я ж сказал, як мага хучэй нясі лейку. Цяпер самая адказная справа. Узяць смачную цукерачку. Трымай. А зараз, Янка, глядзі і вучыся. Тёма, что ты робишь? Я ж сказал, эксперимент. Поливай. Ну и что зараз? Давай в ухо скажу секрет. Я хочу вырастить незвычайное древо. Древо? Древо цукерковое. Ой, якое, якое? Цукерковое. Ты уявляешь, каждый тыдень мы будем сбирать урожай любимые шоколадные цукерочки. Ой, Тёма, а ты где-нибудь бачил такие цук? Покуль что не, але я ведомый навуковец и обовязково выращу такое древо. Можешь мне поверить. Тёма! А цукерку треба одразу з абгорткой у гаршчок кидать. Можна з абгорткой, так яна хутчэй прарасце. А калі ураджай збіраць пачнем? Калі мой асістэнт не будзе задаваць лішніх пытанняў, тады ураджай можам атрымаць праз некалькі дзён. Ой, быць такога не можа. Ай, калі за справу бярэцца прафесар ботанікі Чома, усё атрымаецца. Атрымаецца. Добрый вечер, сябры мае. О, привітанне, феечка, толькі прабачце, калі ласка, нам няма часу з вами размаўляць. У нас тут эксперымент. Які такі эксперымент? Хутенька расказвайце. Тёма, давай феечцы раскажам. Можа, што падкажа, яна ж вельмі добра ў кветках і раслінах разбіраецца. Ну, давай. Я тут феечка цукерковое дрэва вырашу пасадзіць. А я Тёму дапамагаю. Лішыце, што з цукеркі вырасце дрэва? Яшчэ якое! Прыгожы гаршчок, чыстая вада і сяпло тое, што трэба. Ой, можна яшчэ стужку прыгожую на вазон завязаць. Так дрэўцу больш спадабаецца. І трэба яшчэ цукру дадаць, каб ураджай больш саладзейшы быў. А яшчэ лепш шакаладнае дрэўца паліваць не вадой, а салодкім сіропам. О, асістэнт Яна, хутчэй прынясі сіроп. Я зараз! Асістэнт Яна, нікуды бегчы не трэба. Трэба, трэба, ураджай чакаць не будзе. А у мяне другая прапанова. Словы чароўныя над гаршэчкам сказаць, правільна? Я чароўныя словы ведаю. Давай паспрабуем крыбле-крабле-бум. А яшчэ крэкс-пэкс-фэкс скажам. Хутка тут вырасце такое дрэва, такое дрэва! Пад самую столь! Феечка, а вы чаго маўчыце? Так само чароўныя словы гаварыце. І палачка чароўная зможа нам дапамагчы. А чароўныя словы нам не спатрэбяцца. Чому гэта? А мы лепш зробім вось так. Лепш мы вырасцем у гэтым гаршчочку прыгожыя кветкі. О, цукеркавае дрэва. Няўжо вы не ведалі, што цукеркі не растуць на дрэвах? Ведаем, але нам так хацелася, каб адбыўся цуд. І вы забыліся, што шмат цукерак шкодна для здароўя. Лепш будзе, калі ў нас заквітнее вазончык. А цукерку мы пакінем для вячэрняга чаявання. Згодныя? Мы згодныя, толькі калі вы падкажаце, што я думаю, можна ў гаршэчку вырасціць. Можа, маленькую яблыньку? У гаршэчку сябе лепей будзе адчуваць кветачка. А вось яблыньку, ігрушу, арэшнік можна пасадзіць у двары. І ўсе частавацца будуць.
прапануючы стварыць свой сад. І гэта больш карысна для здароўя, чым цукеркі. Ну добра, дамовіліся. Тады заўтра раніцай можна і заняцца гэтым. А зараз прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Глядзім. Глядзім. Глядзіце, цуд нейкі. Кветачка прабілася. І праўда, напэўна, зярняткам вельмі спадабалася ў нас, і яны так хутка прабіліся. Уся справа ў вашых чароўных ручках, феечка. А зараз прапаную паглядзець усім цікавы сон. Добрай ночы, кветачка. І вам, дзяўчынкі і хлопчыкі, добрай ночы. Спять машины в раю.